В ім'я Отця і Сина і Святого. Амен. Пан з вами. Євангелія паводле святого Луки. Вийшовши, Єзус пайшоў, як звычайна, на Аліўную гару. За ім пайшлі таксама вучні. Калі прыйшоў на месца, сказаў ім: «Маліцеся, каб не паддацца спакусе». А сам адышоў ад іх, як кінуў камень, кленчыў і маліўся, кажучы: «Ойча, калі ты жадаеш, адхілі ад мяне гэты келіх, але не мая воля, а твая няхай станецца». З'явіўся яму анёл з неба, уцяшаючы яго. І моцна пакутуючы, ён маліўся яшчэ больш. А пот ягоны быў быццам кроплі крыві, што падалі на зямлю. Калі ўстаў пасля малітвы і прыйшоў да вучняў, убачыў, што яны заснулі і засмутнелі. Сказаў ім: «Чаму вы спіце? Устаньце і маліцеся, каб не паддацца спакусе».
злого, верно служить Богу.